Добрый день всем добрым людям. Вось проехали мы амаль 72 тысячи километров. Прошло 1,5 года з апошняй замены масла. И зараз мы снова меняем масло у редуктора. Заехали мы на смотровую канаву и набыли вот такое масло Фудж. И называется, и хоть тут на малюнке у нас ручная коробка передач, але насамрэч гэта масло можа выкарыстоўвацца для гібридаў і для электрамабіляў. Раней мы выкарыстоўвалі люкімолі, но зараз яго не прывезці ў Мінск, калі прывезці літр атрымліваецца каля $60. А гэта нам каштавала $15. І у нас у Мінску, у Беларусі гэта магчыма наліць, і нарэчы на форуме людзі нам параілі, што можна выкарыстоўваць такое масло. Нават масло люкімулі, яны троху ганьбілі, казалі, што гэта смяротна для рэдуктараў. Ну ж зараз мы сальем, здымем гэту ахову прывода, сальем і паглядзім, якога колеру будзе там у нас гэта люкімулі. Знялі ахову рухавіка і зноў памоем яе керхерам, каб яна была чыстенькая, прыгоженькая. Уже гэты раз тут, дарэчы, нашмат меней смецці, чым першы. Слілі масла і добра відаць. Гэтаму маслу 50 тысяч километров. Вось якая ў яго тады анучка такога цёмнага колеру. А гэта масло яшчэ мы толькі будзем заліваць. О, якая прыгажосць. Чыстенькая, жоўтенькая. Але праз 50 тысяч оно зноў стане таким. Гэта некалі было люкімолі, а гэта у нас Фудж. Вось гэта. Вось такі адмысловы шпрыц. Зараз будзе смактаць і выліваць у редуктор. Вось гэта адтуліна для заліву. Туды будзем заліваць. А тут недзе у нас. Вось тут мы злівалі. Праца скончана. Адзінае, што хочацца заўважыць, калі вы будзеце гэтым займацца самастойна, пажадана, каб мелі кліпсы камплект свой, таму што яны бываюць ломяцца, і каб было што ставіць. У нас яны былі, і мы 2 штукі змянілі. Усім всяго найлепшага, поспехаў.